Вітаю, дружа! У мінулым падкасце мы развенчвалі міт аб прагрэсыўнасці прагрэсыўнай падатковай сістэмы. За гэтую сістэму часта выступаюць левыя. А ці ведаеш ты, хто гэта такія? І хто такія іх супернікі правыя? Пагаворым аб гэтым сёння. Гэтыя тэрміны з'явіліся падчас французскай рэвалюцыі. Склад як левых, так і правых на працягу гісторыі мяняўся. У наш час, калі казаць проста, левыя спадзяюцца на розныя плюшкі ад дзяржавы, а правыя жадаюць, каб дзяржава не замінала ім зарабляць. Але ўнутры гэтыя дзве групы таксама неаднародныя. Напрыклад, да левага лягеру адносяць і сацыял-лібералаў, і трацкістаў. Наўрад ці яны вельмі падобныя, як не падобныя паміж сабою класічныя лібералы і фашысты, і тыя і іншыя правы лягер. Важна разумець, наколькі далёка знаходзіцца носьбіт поглядаў ад цэнтру восі лева-права. Разгледзім падрабязней левы лягер. Пачнем з сацыял-лібералаў, якія лічацца левацэнтрыстамі. У адрозненне ад класічных лібералаў, да якіх яшчэ дойдзем, сацыял-лібералы выступаюць за ўмяшальніцтва дзяржавы ў эканамічныя працэсы. Але эканамічныя правы для іх усё ж важней, чым сацыяльная роўнасць. А вось для размясціўшыхся значна левей дэмакратычных сацыялістаў і камуністаў наадварот. Камуністы наогул плююць на эканамічныя правы і лічаць дапушчальнымі такія рэчы, як калектывізацыя і таму падобнае. Трацкісты лічацца ультралевымі. Іхнія занадта радыкальныя погляды падзяляюцца нават не ўсімі камуністамі. Цяпер бліжэй пазнаёмімся з правым лягерам. Класічныя лібералы, якія адносяцца да правацэнтрыстаў, выступаюць за правы і свабоды чалавека, падтрымліваюць свабодны рынак. Значна правей іх знаходзяцца кансерватары. Яны за традыцыйныя каштоўнасці, часта за вялікую ролю рэлігіі. Фашысты лічацца ультраправымі. Пра іх, я думаю, ты і так чуў. Існуе даволі цікавая тэорыя падковы. Згодна з ёй, ультралевыя і ультраправыя шмат у чым падобныя паміж сабою. Як ні парадаксальна, часта так і ёсць, успомніць хаця б рэжымы Гітлера і Сталіна. Хаця тэрмін з'явіўся адносна нядаўна, яшчэ Чэрчыль казаў, нацысцкаму рэжыму уласцівыя горшыя рысы камунізму. Я пералічыў толькі некаторыя плыні левых і правых. Натуральна, іх значна больш. Напрыклад, існуюць кансерватыўны лібералізм і ліберальны кансерватызм. І гэта розныя рэчы. Да таго ж, часта выкарыстоўваюць наогул не лінію лева-права, а палітычны спектр з некалькімі асямі. Мы ж разгледзелі з табою асновы, неабходныя, каб проста мець уяўленне аб гэтай тэме. Напрыклад, цяпер ты разумееш, як смешна гучыць камуністычны лозунг «Наше дзело правае», улічваючы, што камуністы левыя. Да сустрэчы!